паважаныя сябры. Беларусь мае шмат сімвалаў. І сёння я хочу пазнаёміць вас з адным з іх. Гэта бусел. Беларусь называют краінай буслоў, зямлёй под белымі крыламі. І нездарма гэтыя птушкі заўсёды жывуць побач з чалавекам, на стрэхах хат, старых дрэвах і слупах, у гарадах і вёсках, на берагах рэк і ўзлесках. Яны нават падобныя на беларусаў, мірныя, працавітыя, рахманыя, і таксама, як і мы, вельмі любяць родную зямлю, таму першымі з птушак вяртаюцца з выраю ў Беларусь. Пра гэту птушку вы можете даведацца з кніг, якія прадстаўлены на кніжнай выставе ў бібліятэцы.